Гэты злыдзень з Робіна Гуда гэта сапраўдны чалавек. Прыклад бядовага сярэднявечнага караля, які спрабаваў пабыць тыранам. Кароль Джон, брат Рычарда Львінае сэрца. Ангельскія бароны змусілі гэтага хлопца падпісаць вялікую хартію вольнасцяў і фактычна знішчылі ўсе зачаткі абсалютызму ў Англіі. І акрамя таго, што гэты дакумент рэгуляваў такія неверагодна цікавыя і важлівыя рэчы, як правы рыбакоў на Тэмзе, гэты дакумент літаральна ўсталёўвае, што кароль не можа не асудзіць, не пасадзіць, нічога зрабіць чалавеку без рашэння суда. Чым не будзе якога суда, а суда прысяжных. І тут, вядома, як асоба, якая вырасла ў нашых добрых традыцыях прававога нігілізма, вы можаце запытацца: ну добра, ён гэта падпісаў, але ці на самой справе нешта такое выконвалася? Кароль Джон паспрабаваў гэта не выконваць, і ён атрымаў вайну баронаў. Ягоныя лорды проста пачалі сапраўдную вайну супраць свайго караля за тое, што ён не датрымліваўся сваіх дамоўленасцяў. Яны запрасілі сына караля Францыі. Ну а сам кароль Джон падчас гэтай вайны загінуў, на жаль, не нейкім гераічным чынам, ён памёр ад дызентэрыі.